Адвесці войскі з вуліц, ды цытата «закрыць» дзяржаўную мяжу з Літвою, Польшай, з Украінай узмацніць. Гэткую заяву Александр Лукашенко зрабіў літаральна паўгадзіны таму. Поэтому мы вынуждены отвести войска с улиц, как я уже говорил, пол армии поставить под ружье и закрыть государственную границу с запада, прежде всего с Литвой и Польшей. Мы вынуждены усилить государственную границу. Галоўныя падзеі дня падсумуем у аб'ектыве. Я Юлія Лабанова. Добрый вечер. І сёння ў выданні. Яны хаваюць твары, але схавацца ад адказнасці не ўдасца. Первая партия идет 36 человек, но она будет постоянно добавляться. Імёны карнікаў занатоўваюць у спіс Тарайкоўскага. Непрызнанне Лукашэнкі і жорсткія санкцыі. Еўрапарламент прыняў рэзалюцыю ў пытанні Беларусі. Калі б аб'яднаць справу Беларусі са справай атручвання Навальнага і пабудовы газаправоду Nord Stream 2, ды накласці сур'ёзныя санкцыі на Расію, гэта б магло б стаць складнікам пераменаў. У выходныя на плошчы, у будні, у двары. Лакальныя пратэсты насуперак перашкодам уладаў. Люди стали понимать, что зона комфорта – это не только за дверью своей квартиры, да, но это в том числе и своя улица, парк и вообще все, что вокруг твоего дома. За тое, што незаконна арыштоўвалі, білі, здзекаваліся, катавалі, гвалцілі, давядзецца адказваць. Каму? Імёны неўзабаве маюць быць пералічаныя ў санкцыйным спісе, над якім цяпер працуе каманда Святланы Ціханаўскай. Падрабязнасці ў Валерыя Руселіка. Злачынцы абавязкова будуць пакараныя. У тэлеграм-канале лідаркі беларускай апазіцыі Святланы Ціханаўскай з'явілася паведамленне пра працу над адмысловым санкцыйным спісам чыноўнікаў і сілавікоў, якія ўдзельнічалі і працягваюць удзельнічаць у катаваннях, здзеках і незаконных арыштах мірных грамадзянаў. Первая партия идет 36 человек, но она будет постоянно добавляться и будут присоединяться все новые, потому что первый список должен быть очень коротким, чтобы быстро были включены санкции. А дальше это практически уже автоматически добавляются остальные персоны. Поэтому около 400 уже есть в списке людей, которые к этим 36 будут достаточно быстро добавлены. Складальнікі санкцыйнага спісу назвалі яго спісам Тарайкоўскага. Менавіта Александр Тарайкоўскі стаў першай вядомай ахвярай міліцэйскага гвалту. 10 жніўня каля станцыі метро Пушкінская ў Менску сілавікі расстралялі мірнага пратэстоўцу. Обязательно эти дела будут расследованы. Сейчас мы начинаем с того, что санкции будут введены в тех государствах, где закон действует. Когда в нашей стране будет действовать закон, они также предстанут перед судом. Спіс Тарайкоўскага ствараецца на базе чорнай кнігі Беларусі, куды інфармацыю пра злачынцаў дасылаюць як і звычайныя грамадзяне нашай краіны, гэтак і былыя ды дзейныя працаўнікі сілавых структураў, нязгодныя з развязанай уладамі вайною супраць народу. Да, это надо делать. Ну, потому что заканчивать надо с этим беспределом. Правильно, потому что эти люди должны ответить за свои поступки, так как они поступили с народом. Конечно, надо. Обязательно надо. Потому что преступники не должны уходить безнаказанно. К сожалению, у нас сейчас закон силы, и если мы не можем справиться со своими силами, то тогда, естественно, нужно обращаться там, где могут помочь. Неўзабаве каманда Святланы Ціханаўскай збіраецца перадаць спіс Тарайкоўскага ва ўсе краіны Еўразвязу ды ў ЗША, а таксама Расію, Турэччыну ды Украіну. Мяркуецца, што ўлады гэтых краінаў самастойна вызначацца з фарматам санкцыяў супраць рэпрэсіўнага апарату Лукашэнкі, у тым ліку праз блакаванне іх замежных банкаўскіх рахункаў ды актываў. У міжнародным праве тое, што мы зараз назіраем у Беларусі, называецца злачынствам супраць чалавечнасці. І гэта вымагае міжнароднай увагі. Улады Беларусі цалкам адмаўляюць, што нешта адбылося. А ні па адным злачынным выпадку не вядзецца расследаванне. Пацярпелым пагражаюць расправаю за нібыта ўдзел у незаконных дэманстрацыях. Улады Беларусі не хочуць развязаць гэтую праблему, і тут патрэбная міжнародная рэакцыя, у тым ліку Рады па правах чалавека ААН.
Аднак ці можа спіс Тарайкоўскага рэальна спыніць гвалт у Беларусі? Наяўнасць такога спіса лепшая, чым яго адсутнасць, і яны сапраўды, калі будуць сур'ёзна ўспрынятыя міжнароднымі партнёрамі, то яны будуць ствараць дадатковую незручнасць для вось тых людзей, якія замешаныя ў парушэннях правоў чалавека, але яны наўрад ці спыняць гэтых людзей. Дарэчы, у адрозненне ад персанальных санкцыяў, ужо ініцыяваных еўразвязам і якіх Лукашенко здолеў пазбегчы, у спіс Тарайкоўскага кіраўнік Беларусі дакладна трапіў. Хоць яшчэ напярэдадні Святлана Ціханаўская заявіла, што калі ён сыдзе мірна, то мае атрымаць гарантыі бяспекі. Ребята, спасибо вам. Вы красавцы. Валер Руселік, Белсат. Прызналі Лукашэнку нелегітымным прэзідэнтам, ды заклікалі ўлады Еўразвязу пашырыць спіс чыноўнікаў ды сілавікоў, на якіх будуць распаўсюджвацца візавыя санкцыі. У Страсбуры еўрапейскія дэпутаты прынялі рэзалюцыю аб сітуацыі ў Беларусі. Ці істотна яна паўплывае на афіцыйны Менск, распавядзе Александр Папко. 574 галасы за, 37 супраць. Еўрапейскі парламент не прызнаў вынікаў выбараў у Беларусі і перастане лічыць Александра Лукашэнку прэзідэнтам пасля заканчэння цяперашняга тэрміну. Мы збіраемся ўзмацніць супрацу з беларускім народам і грамадзянскай супольнасцю. Старшыня Еўракамісія абвясціла пра выдзяленне Беларусі 53 мільёнаў еўраў. Ахвярам гвалту будуць неадкладна выдзеленыя сродкі. Мы таксама намераныя падтрымаць незалежныя медыі. Дэпутаты заклікалі Раду Еўразвязу і Еўракамісію ўнесці ў санкцыйны спіс Александра Лукашэнку, а таксама шырокае кола функцыянераў, адказных за фальсіфікацыю выбараў і гвалт. Рэзалюцыі маюць, аднак, рэкамендацыйны характар. У якой ступені іх выконваць, вырашаюць урады краінаў Еўразвязу. Гэта будзе ўзята да ўвагі, але не можна зараз прагназаваць і нямецкі МЗС на гэта пойдзе. Зараз выглядае на тое, што будзе прынята даволі слабое рашэнне, проста падборка даволі невялікая людзей з атачэння Лукашэнкі не будуць унесеныя ў гэтыя спісы ні шырокія колы выбаркамаў, ні вельмі шырокія колы сілавікоў. Еўрадэпутаты прапанавалі Брусэлю істотна перагледзець прыярытэты ды спіс партнёраў у Беларусі. Яны заклікалі падтрымаць беларускую коаардынацыйную раду і спыніць фінансаванне праектаў, у якіх удзельнічаюць Беларусі. Наўрад ці праграмы, якія тычацца энергетыкі, якія тычацца агульна карысных праектаў, будуць ліквідаваны альбо прыпыненыя. Прыпыненыя будуць іншыя праграмы. Там дастаткова праграмаў таго ж самага супрацоўніцтва, напрыклад, з МУСам. Акрамя таго, дэпутаты Еўрапарламенту заклікалі хакейныя федэрацыі еўрапейскіх краінаў не праводзіць чэмпіянат свету 2021 года ў Беларусі. Это рашэнне будзе прымаць праваўладальнік чэмпіяната, але такая рэзалюцыя, яна з'яўляецца досыць істотнай падставай для таго, каб рашэнне па пераносе чэмпіяната было прынята. Ці ўдасца Еўразвязу пераканаць Лукашэнку пачаць перамовы з грамадствам і абвесціць новыя выбары? Я не чакаю, што адбудзецца пералом, за які б я лічыў увядзенне вострых санкцыяў супраць Крамля, дзякуючы якому Лукашенко і трымаецца пры ўладзе. Калі б аб'яднаць справу Беларусі са справай атручвання Навальнага і пабудовай газаправоду Nord Stream 2, ды накласці сур'ёзныя санкцыі на Расію, гэта б магло б стаць складнікам пераменаў. А ці ухваляюць заклікі Еўрапарламенту аб увядзенні санкцыяў беларусы? Может, это не очень хорошо, но надо. Да, ударят. Может, чего-то, каких-то шмоток, извините за выражение, у нас будет меньше. Ну и у них будет хуже. Сколько может это все насилие просто продолжаться? Столько друзей пострадало и прочее. Я даже последнюю, наверное, неделю, так настолько переживался, просто я записал на студии, я читаю рэп, записал на студии песню, которая называется «Окрестина». Мир должен реагировать на ситуацию, которая происходит в Беларуси. Я не специалист каким образом, но когда от слов переходит к делу, это всегда хорошо. У санкцыйным спісе Еўразвязу, які міністры замежных справаў маюць абмеркаваць 21 верасня, цяпер 17 чалавек. Александра Лукашэнкі сярод іх няма. Александр Папко, Белсат.
Праваабарончы цэнтр «Вясна» атрымаў узнагароду Арла Яна Карскага. Ганаровая адзнака, устаноўленая польскім прафесарам Яном Карскім, справядлівым сярод народаў свету вязням НКВД і гестапа, чалавекам, які, рызыкуючы жыццём, збіраў доказы і пісаў з акупаванай немцамі тэрыторыі першыя рапорты пра Галакост. Цырымонія ўручэння Арла Яна Карскага праходзіць у амбасадзе Польшчы ў Менску. На месцы працуе наш журналіст Зміцер Міцкевіч. Зміцер, прывітанне, табе слова. Прывітанне, усім добры вечар. Насамрэч адбываецца вельмі сімвалічная падзея, як Ян Карскі падчас Другой сусветнай вайны перадаваў даклады аб зверствах і ваенных злачынствах. Цяпер праваабарончы цэнтр «Вясна» робіць практычна тое ж самае. Таксама дакументуе і перадае звесткі аб тых зверствах і аб тых злачынствах, якія адбываюцца цяпер на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Насамрэч, гэтая сувязь вельмі сімвалічная. Вось сёння было бачна, што вось гэтая цырымонія, якая адбывалася, канешне, в такіх лампавых умовах, так бы мовіць, таму што звычайна мусіць яна адбывацца в каралеўскіх лазенках в Варшаве. Цяпер яна адбываецца тут у сувязі з тымі падзеямі з каронавірусам і ўвогуле з тымі падзеямі, якія адбываюцца ў Беларусі. Яна праходзіла ў Менску, і вельмі важна зараз бачыць гэтую салідарнасць. Насамрэч, вельмі прыемна то, што існуе вось гэтая гістарычная сувязь, і вельмі прыемна было бачыць, як памкненні беларусаў і як увогуле тое, што робяць нашы з вамі суайчыннікі, у тым ліку праваабарончы цэнтр «Вясна», падтрымлівае Польшча, падтрымлівае польская амбасада. Насамрэч, важна адзначаць вось гэтыя моманты салідарнасці, і мне здаецца, вось гэты гістарычны досвед, які пераварваецца і які цяпер мы можам самі ў Беларусі яшчэ раз пераасэнсаваць, асабліва пабачыўшы падобныя рэчы на вуліцах нашых з вамі гарадоў і ў паводзінах нашых з вамі суграмадзян. Мне здаецца, яны вельмі важныя. І вось гэта, менавіта гэты духоўны момант, гэты момант эмацыйны, вось гэты момант сувязі паміж гістарычнымі эпохамі, ён быў, у прынцыпе, самым важным. Таму, здаецца, вось гэтая салідарнасць і вось нават гэтая невялічкая сціплая цырымонія стала важным знакам чарговым таго, што тое, што адбываецца цяпер у Беларусі, яно заўважана і яно не застанецца без увагі. Таму вось у мяне зараз такі вельмі ўзрушаны стан у сувязі з гэтым, і хочацца сказаць, што насамрэч тое, што робяць нашы суайчыннікі, і тое, што робіць «Вясна», і гэта паказвае, гэта вельмі класна. Дзякуй вялікі. Гэта быў Зміцер Міцкевіч, наш карэспандэнт у Менску, які распавёў, як адбывалася ўзнагароджанне праваабарончага цэнтру «Вясна», якое значэнне гэта мае для яго. І да іншых тэмаў. У Польшчы зялёнае святло. Ад сёння беларусы з шэнгенскімі ці польскімі турыстычнымі візамі змогуць уехаць у краіну-суседку, калі, дарэчы, гэта дазволіць Александр Лукашенко, нягледзячы на абмежаванне праз COVID-19. Паведамленне агучыла польская памежная служба. Беларусы, якія скарыстаюцца новай магчымасцю, абавязаныя пасля прыезду на тэрыторыю Польшчы прайсці 10-дзённы каранцін. Раней спіс грамадзянаў Беларусі, якія маюць справу уязджаць на тэрыторыю Польшчы ва ўмовах пандэміі каранавіруса, абмяжоўваўся ўладальнікамі карты паляка, дакументу на пражыванне, дыпламатычнага пашпарта, а таксама студэнтамі, кіроўцамі ды асобамі некаторых іншых катэгорыяў. У жніўні, калі ў нашай краіне распачаліся масавыя пратэсты, прэм'ер Польшчы Матеуш Маравецкі заявіў пра намер спрасціць працэдуры для асобаў, якія хочуць трапіць у Польшчу з Беларусі. Польшча – адна з краін Еўразвязу, што выдала найбольш візаў грамадзянам Беларусі. Жорсткія рэпрэсіі ўлады Беларусі ўжываюць не толькі супраць сваіх грамадзянаў. Ахвярамі становяцца і замежнікі з відам на жыхарства, якія пражылі ў нашай краіне не адзін год. Цяпер дапамогі шукае кубінец, сябра Беларускага саюзу дызайнераў Роберта Касануэва. Яму пагражае дэпартацыя, і не выключана, што на радзіме жорсткая расправа. Тацяна Ўласенка падрабязней. На старонцы Facebook у дызайнера Роберта Касануэва кубінскі ды бел-чырвона-белы сцяг. З відам на жыхарства кубінец жыве ў нашай краіне 30 гадоў, мае дзяцей і лічыць сябе беларусам. Праблемы пачаліся, калі ў аддзеле па міграцыі Фрунзенскага раёну Менску яму прапанавалі падпісаць паперу, якая па сутнасці забавязала не ўдзельнічаць яго ў палітычных працэсах краіны. Але Роберта адмовіўся ставіць подпіс. Запрещали просто сходить на митингах протестов. То есть любое там несогласие с действующей властью тоже карается. То есть там было написано, что это могло
караться депортированием. Поэтому я переспрашивал у нее, какой критерий является факт депортации. То есть это участие в мирных митингах. Я, к примеру, спрашивал. Она говорит, да, вы не можете участвовать, то есть не имеете права. Я говорю, я не согласен, то есть, потому что я имею право слова. Паводле Роберта праз гэтую адмову яму не працягнулі віду на жыхарства. Адабралі пашпарт ды іншыя документы и выставили за двери. Это нарушение нашими иммиграционными органами, потому что оставление его без документов приводит к тому, что он нарушает еще одно национальное законодательство. Ну, то есть наше национальное законодательство. Сегодня он не может находиться он не должен находиться в Беларуси без каких-либо документов, но это сделала белорусская как раз сторона. Вот ко всему прочему, они его сегодня поставили в еще более уязвимое положение, потому что он без документов. Падчас выбараў у гэткай сітуацыі апынуліся яшчэ прынамсі 10 замежнікаў. Некаторых затрымлівалі проста на вуліцы без усялякай прычыны, як і студэнта Владзіслава Клаўкіна, які выходзіў з дому. Стала вядома, што ўпраўленне ўнутраных справаў Фрунзенскага раёну дэпартуе маладзёна і забараняе ўезд на 10 гадоў. Сям'я студэнта даўно жыве ў Беларусі. Принимая эти решения, белорусские органы не принимают во внимание связь с Республикой Беларусь, о чем говорят международные стандарты, а именно есть право на семью. К примеру, у некоторых из этих людей есть семьи белорусские граждане. Это не учитывается как смягчающее обстоятельство. Нету защиты наилучших интересов ребенка. К примеру, если дети этого человека белорусские граждане, то есть они фактически, белорусские власти могут разлучить отца или мать с ребенком. З краіны выціскаюць нават не зважаючы на духоўны сан. Гэтак арцыбіскупа Тадэвуша Кантрусевіча не пусцілі ў Беларусь, а ён грамадзянін нашай краіны. Падчас імшы мітрапаліт выказваўся пра неабходнасць сумленных і справядлівых выбараў. Наведнікаў чырвонага касцёлу і ўдзельнікаў мірных акцый ля яго жорстка затрымлівалі і збівалі сілавікі. У той час падобна на тое, што беларускія ўлады зацікаўленыя, каб людзі з актыўнай грамадзянскай пазіцыі з'язджалі з краіны. Гэтак толькі за апошні час блізу 200 чалавек ужо бесперашкодна скарысталіся гуманітарным калідорам, прадастаўленым суседнімі краінамі і перасеклі межы Беларусі. Таленавіты ж і вядомы ў творчых колах Роберта Касануэва не хоча з'язджаць з Беларусі. Тут ягоны дом, дзеці ды праца. А ў камуністычнай Кубе, перакананы Роберта, дызайнера чакае жорсткая расправа. Тацяна Ўласенка, Белсат. Сотні тысячаў на вуліцах у выходныя, дзясяткі чалавек ва ўласных дварах цягам тыдня. Беларусы працягваюць яднацца ды мірна выказваць пратэст падчас сустрэчаў з суседзямі. Аднак і гэтая актыўнасць выклікае незадаволенасць праваахоўнікаў. Яны ледзь не сотнямі дзяжураць на некаторых дзіцячых пляцоўках і камунальнікаў, што наракаюць на страты жылфонду. Хрысціна Чарняўская. У буднія дні мірныя сходы людзей з цэнтральных вуліц Менску перайшлі на лакальны ўзровень. Жыхары сталічных мікрараёнаў збіраюцца ў сваіх дварах, добраўпарадкуюць іх, аздабляюць нацыянальнай сімволікай ды ладзяць супольныя імпрэзы. Так мірныя пратэсты ператварыліся ў сапраўднае свята. Бетонны ўручанскі смог, што ў мінулыя выходныя атрымаў новае жыццё пасля дзесяткаў гадоў занядбанасці, стаўся сімвалам мікрараёну. Дзіцячая пляцоўка сярод сасновага лесу цяпер выкарыстоўваецца паводле свайго функцыянальнага прызначэння. Тут сустракаюцца маладыя бацькі з дзецьмі, ладзяцца суседскія вечарыны. Когда все тускло и заброшено, не очень интересно. А сейчас все стало ярко. Соответственно, это и манит и детей. Детей же, не обманешь. І гэта не адзінае месца. Мінчукі надаюць сваім дварам новы выгляд і назвы. Бадай самым вядомым зрабіўся двор на вуліцы Чарвякова. Гэта так званая плошча пераменаў, дзе ўжо з месяц штовечар адбываюцца канцэрты з танцамі і песнямі. Ёсць у Менску і плошча Марыі Калеснікавай, на якой жыхары таксама бавяць час разам. Появилось наконец-таки доверие друг к другу, и люди стали понимать, что зона комфорта — это не только за дверью своей квартиры, да, но это в том числе и своя улица, парк и вообще все, что вокруг твоего дома. Они это осознали, они нашли огромное количество единомышленников. На думку архітэктаркі, муралы на сценах, перафарбаванне лавачак і аздабленне двароў стужкамі – важны складнік перабудовы грамадства, утварэнне супольнасцяў, гатовых браць адказнасць за жыццё ў краіне.
я как-то стараюсь, например, что-нибудь сделать такое, чтобы выходило все больше и больше людей. Чтобы люди себя узнавали, нет, чтобы люди друг друга узнавали. Вот в чем дело. Не только в подъездах, но и в соседних домах. Вот. Так что очень все замечательно. И мы победим. У любым выпадку только одни плюсы. Лепш друг один одного ведаешь. Тем более, что час не вельми просты. И это так само важно. Как побач были знакомые люди. Була надія, пропадала, що вже що не буде у нас, як говориться. Не убачу я волі. А що, дякую Богу, ось пішло. Так добре і радісно. Я думаю, що боротьба буде довгою. Ось. Але зараз у мене відчування радості. Аднак ініцыятыўнасць мінчукоў прыйшлася не даспадобы праваахоўным органам і камунальным службам. Знакаміты мурал дыджэяў на Чарвякова зафарбавалі ўжо ў 10-й раз, як і выяву Марыі Калеснікавай на плошчы ейнага імя. А паводле дырэктара гарадскога аб'яднання Менская гарадская жыллёвая гаспадарка Сергея Рубанова, нанесеную шкоду жылому фонду ацэньваюць на 120 000 рублёў. Каб нічога не адбылося з цмокам, жыхары ўруча спрабуюць дамовіцца з адміністрацыяй раёну. К нам приезжала женщина из администрации района, и вот мы пошли с ней на диалог, и я думаю, что получилось все очень красиво и конструктивно. Мы договорились о том, что будем с жильцами разрабатывать план, они со своей стороны будут разрабатывать план, потом мы соберемся и обсудим мнение каждой стороны, и впоследствии это место станет прям очень крутым парком. Ужо ў суботу на пляцоўцы ля Цмока мае адбыцца спатканне, урбаністычнай майстэрні, на якой мясцовыя жыхары падзеляцца сваімі пажаданнямі ў добраўпарадкаванні. Магчыма, у будучым некаторыя з ідэяў лягуць у аснову праекту аднаўлення дзіцячай пляцоўкі. Хрысціна Чарняўская, Белсад. Імправізаваны флэшмоб за свабоду і супраць гвалту адбыўся ў горадні. З дзясятак тамтэйшых жанчын убраліся ў белыя шлюбныя сукенкі, сімвал любові, чысціні ды светлай будучыні, і выйшлі ў горад, каб гэтак выказаць свой пратэст ды падтрыманне асуджаным з палітычных матываў. На гэтым у аб'ектыве ўсё. Прыемнага вечара. Нявесты, яны нявінныя панны, выходзяць у белых чыстых сукенках, і гэта як сімвал новай чыстай Беларусі. Нас лишили в последнее время всех законных способов протеста, всех законных способов сопротивляться системе. И арт-проекты помогают нам выразить свое какое-то недовольство и свою позицию в отношении этого вопроса. К тому же девочки в этом сезоне показали себя как очень сильный, очень сплоченный коллектив. Каждый человек в современной Беларуси имеет право на выражение собственного мнения. Нас должны услышать, потому что то, что творится теперь, это что-то невозможное.